Першая кніга цароў, раздзел 26. І прыбылі зефейцы ў Габу да Саула, кажучы: «Вось Давід хаваецца на ўзгор'і Гахіла, што на супрацьлеглым баку пустыні». І ўстаў Саул і вырушыў у пустыню Зіф. І з ім 3000 мужчын з адабраных у Ізраілі, каб адшукаць Давіда ў пустыні Зіф. І размясціўся лагерам Саул на ўзгор'і Гахіла, што знаходзілася на дарозе на супрацьлеглым баку пустыні. А Давід знаходзіўся ў пустыні, і, убачыўшы, што выйшаў Саул за ім у пустыню, паслаў ён разведчыкаў і упэўніўся, што Саул сапраўды туды прыйшоў. І ўстаў Давід і прыбыў да месца, дзе быў Саул. І убачыў ён месца, дзе спаў Саул і Абнер, сын Нера, кіраўнік войска яго. А Саул спаў у палацы, і астатні народ вакол яго. І сказаў Давід Ахімелеху, Хітэю і Абісаю, сыны Серуі, брату Йоаба, кажучы: «Хто пойдзе са мною ў лагер да Саула?» І сказаў Абісай: «Я пайду з табой». Дык Давід і Абісай дабраліся цішком ноччу да людзей і знайшлі Саула, які ляжаў і спаў у палацы, і дзіду, убітую ў зямлю каля галавы яго, а Абнер і народ спалі вакол яго. І сказаў Абісай Давіду: «Сёння Бог аддае ворага твайго ў рукі твае. Дык дазволь, я прыб'ю яго дзідаю да зямлі раз, і другі ўжо раз не будзе патрэбы». І сказаў Давід Абісаю: «Не забівай яго, бо ці ж можа быць невінаваты той, хто падняў руку сваю на намашчэнца Господавага?» І сказаў Давід: «Жыве Господ, бо толькі Господ пакарае яго, або прыйдзе дзень яго, каб ён памёр, або ён загіне, пайшоўшы на вайну. Хай будзе ласкавы да мяне Господ, каб я не падняў руку сваю на намашчэнца Господавага. А цяпер вазьмі дзіду, што каля галавы яго, і чару з вадой, і пойдзем». І ўзяў Давід дзіду і чару з вадою, якая была каля галавы Саула, і яны пайшлі. І ніхто іх не бачыў, і ніхто не ведаў, і ніхто не прачнуўся, але ўсе спалі, бо сон ад Господа сышоў на іх. І калі перайшоў Давід на другі бок і стаў на вяршыні гары здалёку, і быў вялікі прастор між імі, закрычаў Давід да людзей і да Абнера, сына Нера: «Абнер, ці не адкажаш мне?» І Абнер у адказ сказаў: «Хто ты? Чаму ты звяртаешся да цара?» І Давід сказаў Абнеру: «Ці ты не мужчына? І хто іншы параўнаецца з табой у Ізраілі? Дык чаму ты не пільнаваў гаспадара свайго цара? Бо ўваходзіў нехта з народа, каб забіць цара, гаспадара твайго. Нядобра тое, што ты зрабіў. Жыве Господ, бо вы сыны смерці, якія не пільнавалі гаспадара свайго, намашчэнца Господавага. Такім чынам, цяпер паглядзі, дзе дзіда цара, і дзе чара з вадою, што стаяла каля галавы яго». А Саул пазнаў голас Давіда і сказаў: «Ці гэта твой голас, сын мой Давід?» І Давід сказаў: «Гэта мой голас, гаспадару мой цар». І гаварыў: «Чаму гаспадар мой пераследуе паслугача свайго? Што я зрабіў? Ці ёсць што благое ў руцэ маёй? Дык вось, цяпер хай паслухае, прашу, гаспадар мой цар, словы паслугача свайго. Калі Господ падгаварыў цябе супраць мяне, хай будзе яму прыемная пахкая ахвяра. Калі ж сыны чалавечыя, хай будуць яны праклятыя перад Господам, бо выгналі яны мяне сёння, каб я не жыў у спадчыне Господа, кажучы: «Ідзі, служы чужым багам». І зараз хай кроў мая не будзе вылітая на зямлю далёка ад аблічча Господа, бо цар Ізраіля выбраўся, каб цікаваць на адну блыху, як быццам пераследуе хтосьці ў гарах курапатку. І сказаў Саул: «Зграшыў я, вярніся, сын мой Давід, бо ўжо ніколі больш не зраблю табе крыўды за тое, што дарагая была сёння ў вачах тваіх душа мая. Відаць, што я дзейнічаў бязглузда і шмат разоў памыляўся». І ў адказ сказаў яму Давід: «Вось дзіда цара, хай пяройдзе адзін з паслугачоў і возьме яе. А Господ адплаціць кожнаму паводле яго справядлівасці і вернасці, бо аддаў цябе сёння Господ у рукі мае,
І я не хацеў падымаць рукі сваёй на намашчэнца Господавага. І як каштоўным было жыццё тваё ў вачах маіх, так няхай каштоўным будзе жыццё маё ў вачах Господа, і хай вызваліць ён мяне ад усякага няшчасця. І сказаў Саул Давіду: «Дабраславёны ты, сын мой Давід, і ўсё, што будзеш рабіць, зробіш, і чым пажадаеш авалодаць, тым будзеш валодаць». А Давід пайшоў сваёй дарогай, і Саул вярнуўся на сваё месца.